Мэта нашага з вами урока даведацца, які жанр літаратуры называецца ліраэпічным, узнавіць змест паэмы «Магіла льва», а таксама параўнаць гэту паэму з народным паданнем пра Магілёў. Перад вывучэннем новай тэмы мы з вами успомнім, што такі Янка Купала, і карткі, якія я вам раздала, мы запомнім. Берите карткі. Зараз ваша задача слухаць уважліва мяне і запаўняць пропускі ў лістках. А я не буду спяшацца, каб вы паспелі ўсё запісаць. Янка Купала, сапраўднае імя Іван Дамінікавіч Луцевіч. Нарадзіўся 7 ліпеня 1882 года у невялікім фальварку Вязынка Мінскага павета у сям'і арандатараў. Яго бацькі паходзілі з сем'яў збяднелай шляхты. У 1898 годзе Купала скончыў Беларускае народнае вучылішча. У 1902 у яго памірае бацька, і на плечы паэта кладзецца забеспячэнне сям'і. Вы паспяваеце? Да. Там зводзіць мноства карысных знаёмстваў, у тым ліку са сваёй будучай жонкай Владзіславай Станкевіч. У 1909 жыве і вучыцца ў Санкт-Петербургу. Знайшлі? Працуе ў бібліятэцы. У 1916 годзе пачалася агульная мабілізацыя. Прызвалі ў войска і Купалу. Ён служыў у дарожна-будаўнічым атрадзе да кастрычніцкай рэвалюцыі. Служба праходзіла ў Мінску, Полацку і Смаленску. У чэрвені 1941 года прыязджае ў Маскву і селіцца ў аднайменнай гасцініцы, і ў той жа дзень гіне. Абставіны смерці дагэтуль невядомыя. Пісьменнік упаў у лесвічны пралёт паміж 9 і 10 паверхамі. Памёр імгненна. З-за таго, што Мінск у 1942 годзе быў акупаваны, паэта пахавалі ў Маскве на ваганькаўскіх могілках, але ў 1945 годзе астанкі былі перавезены ў Мінск і перапахаваны на вайсковых могілках побач з магілай маці. На магіле устаноўлены мемарыял. Паспелі? Все запомнілі? Як вы думаеце, чаму Іван Дамінікавіч Луцевіч абраў сабе псеўданім Янка Купала? З чым гэта можа быць звязана? Настя? Подумай. Потому что ён нарадзіўся 7 ліпеня, і ў гэты дзень было свята Купала. Так, малайчына, цудоўна. На працягу мінулай і гэтай чвэрці вы вывучалі разнастайныя творы, якія адносяцца да розных жанраў літаратуры. Скажыце, калі ласка, да якога жанру літаратуры адносяцца вершы? Настя? Лірыка. Так, лірыка. А апавяданні і аповесці якому літаратурнаму жанру належыць? Ганна? Эпас, малайчына. У вывучаных раздзелах гэтыя жанры існуюць самастойна, але сустракаюцца і такія творы, у якіх яны пераплятаюцца, узаемадзейнічаюць адзін з адным, дапаўняюць адзін аднаго, і тады з'яўляецца новы жанр, які мы называем ліраэпічным. Сёння аб ім і пойдзе размова. Адкрыйце падручнік на 207 старонкі. Давайте прочитаем артикул про лироэпичные жанры. Настя, прочитай.
Эпос знаёміць нас з знешнім светам праз падзеі, вучыць бачыць і разумець розныя чалавечыя характары ў дзеянні. Лірыка дапамагае глыбей спазнаць свет эмоцый, зразумець перажыванні іншых людзей, разабрацца ва ўласнай душы. У гэтых літаратурных родаў розная сутнасць. Яны не падобныя нават па знешніх прыметах, аб'ёме твораў, моўным афармленні сродках, мастацкай выразнасці. Разам з тым, у эпічных творах часта сустракаюцца эмацыянальныя выказванні, якія перадаюць адносіны аўтара да падзей і герояў. І нават вялікія аўтарскія разважанні, лірычныя адступленні. У такіх выпадках мы маем справу з лірычнай прозай. І наадварот, у лірычных творах, напрыклад, у пазнейшай лірыцы, вы знаходзілі апісанні уласцівыя эпасу. Такім чынам, рысы эпасу і лірыкі могуць пераплятацца ў адным творы, робячы яго больш цікавым, арыгінальным, глыбокім. І абзац Ганна прачытай. Творы, у якіх лірычныя эпічныя способы адлюстравання жыцця маюць аднолькава важное значение, называют лиричными эпичными. Основное место у них занимает рассказ про незвычайные здарэнні і ёсць падрабязная авторизованные вобразы Настя, працягні. образы персонажа, аднак заўсёды яўна прысутнічае аўтар са сваімі перажываннямі і прамымі ацэнкамі падзей. Гэта вершаваныя творы, у прыватнасці паэма і балада. Так, давайте разом подумаем, а затем запишем свои рабочие листки. Якими рисами володуют лироэпичные творы? Это другое задание в листках. По этому тексту, что мы прочитали. Давайте подумаем и вызначим огульные рысы. Что вы будете записывать? Ну, першае, гэта асноўнае месца займае апавяданне пра незвычайнае здарэнне. Записываем. Другое, гэта ёсць падрабязна ахарактарызаваныя вобразы персанажы. І трэцяе, гэта выказваюцца перажыванні аўтара і прамыя ацэнкі падзей. Записали? Нет, еще.
Так, про ліричний жанр ми з вами поговорили, а зараз давайте звернемося до тексту поеми «Могила льва». Сторонка 208. Настя, починай читати. Нам продкаў кемкасць захавала, шмат весцяў дзіўных з быўшых год. Хоць гэтых весцей ужо нямала, у няпамяць кінуў сам народ. Усё ж яшчэ штось засталося, унукаў з прадзедаў жыцця. Няхай жа гэтыя калоссі мінуць з карэння небыцця. Няхай той час, што згінуць мусіў у беспрасветнай векаў мгле. Для беспрыпыннай Беларусі хоць толькі ў песні ажыве. Збіраць пачнем зярно к зярняці, былое ў думках ускрашаць, каб быт на новы лад пачаці і сеўбу новую пачаць. Пачнём дакапывацца самі разгадкі нашых крыўд і бед, што леглі цёмнымі лясамі на нашай долі з даўніх лет. Пачнём някрадны паданне, сачыць пад бацькаўскай страхой, шукаць ад рання і да рання, а толькі хай шукае свой. Над быстрым Днепром, дзе сягоння стаіць магілева муры, драмала пушча ў сотні гоняў, змагала грома і віхры. На дрэва нагінала, адно к другому прыгняла, сукі з сукамі пасплятала, з ветрам гутарку вяла, ваўкоў, дзікоў, ласёў, мядзведзяў. Была там днёўка і начлег, у летні час у галаледзе і ў зімавы глыбокі снег. Людзей не знаў лес гэты хмурны, зайздросны сцежкі свае крыў, адно сваім дном Днепра бурны, з вясны да восені удаль плыў. А з пушчы, вырваўшись на поле, шумеў і грозны слаў праклён, што не даваў яму лес волі, давіў галлём з усіх старон. У гэтай пушцы з-перад векаў, што так драмала ў дождж і ўшыр, сялібу меў сябе Машэка, разбойнік страшны на ўвесь мір. Даўней не зналі так марнеці, як мы марнеем з году ў год. Асілкаў шмат было на свеце, быў шмат дужэйшы наш народ. Асілкам гэткім ад роду Машэка быў сваёй радні. Дзіцём нясці ўжо мог калоду, якой трох сталых не маглі. Але хоць сілу меў такую, нікому крыўды не рабіў, натуру меў ён залатую, як бы ягнём патульны быў. Чаму ён так змяніўся з часам, што да разбойства давяло, і да крыві людской стаў лысым, ласым, сваё пакінуўшы сяло? Ці дома хлеба меў замала, ці крыўду вызнаў ад каго, ці мо прастору не ставала, і ў пушчы стаў шукаць яго. Усё гэта не было прычынай, але, як вестка падае, была прычынаю дзяўчына, Машэка згінуў праз яе. У вёсцы той, дзе жыў ён змалку, дзе пасвіў, дзе араў касіў, навокал дзеўку
меў Натальку, аб ёй адной ён толькі сніў. Былі з сабою адналеткі, на прызбе рыліся ў зямлі, на сенажаці рвалі кветкі. Удагонкі разам часта шлі. Як толькі ён яе дагоніць, як пёрка носіць на руках, смяецца весела, гамоніць, хоць там дзяўчыну мучыць страх. Калі ўжо сталі падрастаці, к рабоце трэ было ісці, дык ці ў то полі, ці ў то ў хаце ўмелі той таго найсці. Аб чым з сабой тады удваечку снавалі думкі, сеўшы ў рад. Пытаць аб гэтым трэба ночку, і за акном вішнёвы сад. Жылі дзянькі, за днямі гналі, так ад вясны і да вясны. Пасля і самі не спазналі, як палюбіліся яны. Каханне лёгкая прынада для сэрцаў чуткіх маладых. Хоць бы гняздзілася ім здрада, хоць гэта б яду быў каліх. Усё мы п'ем яго з дурноты, жывём ніявай і не сном, а пра падзеі яму ахвота, тады па часе ўжо плюём. На гэту вудачку кахання папаў Машэка як не свой. Ані спакою, ні прыстання не меў ён з гэтаю бядой. Сябе сам кінуў у няволю дзявочых ласк і пустаты. Пацех меў шмат, цярпення болей. То весел быў, то як струты. Дзяўчына, ведама, дзяўчына, то там згадаў, што ў ёй сядзіць. Любіла ж, пэўна, хоць часцінай у лес па гэта не хадзіць. Машэка гэтакі асілак, што рваў дзярэўе з каранём. У руках яе стаў як апілак, яго забрала хараством. Давай, Ганна. У шмат пригожненьких дівчаток сторонці наші прибыл царевич, и ехать мог бы у сваты княгиня как только знал дыши и сердцика тогда и той безмерной доброты шукать хиба только у Бога, у других людей не зайдешь ты, а на белорусскую дзяўчыну. А калі тут праўду ён дадаць, ніхто яшчэ камень не кінуў і не поважиться кидать Натальку сценіш на пригожую була.
грудями, широкими очима, як мак між масками цвіла повірно, як заспіли колос і йшло наперед танок з груді гарячий звонкий голос зміняло у пісню, як дзвонок. Вихідна хлопці глядали її половний губкий стан, так тільки Вздыхали. Один Машек, один был тут пан. один пан. Так, давайте зробимо фізкульт-хвилинку, а затем откажемо на питання. Поднимайтесь. В листоте шатом крутить писилось губатий. Чапля у лапки стала пляскать. Аля норки танчить ласка, аля норки танчить ласка. Аля норки танчить ласка, аля норки танчить ласка. Вожик тупая прозмох, разминає лапой вук. І по всім лахчину зранку звіка тонка я лядянка. Так, молодці, дякую, сідайте. Питання на сторонці 225. Перше питання Настя. На 225. 222. На яке питання спробую знайти відказ автора? Угу. На яке питання? Чому такої Машека був з ним? Угу. Автор спробує знайти адкази про питання про причини чого? Трагічних подій у житті головного героя, Машеки, про те, як походження і історія місцю опіваються у льосах людей і їх пам'яті. Друге питання. Знайдіть у початку поеми описання пущ. Чому воно менавіта такое? Для яких подій підрихтовує читача описання? Давайте знайдемо спочатку гэта описание пушчы. На быстро з Днепром, де сьогодні стоять могилєва мури. Драмала пуща сотні гонів, змагала громи і віхри. На древо нагинала, одно к другому пригняла. Суки з суками посплетала і з вітром хуторку вела. Волков, диков, лосев, медведев. Была там дневка і ночлег. У летний час і голодєм. Угу, так. Ну, де тут? Так. Яким був Машека у юнацтві? Знайдіть у початку твора епітети, які найбільш виразно визначають його характер.
Ганна, знайшла гэта? Асенька шмат была на свеце. Асілкам гэтакім ад роду Машэка быў сваёй радні. Вось гэта, так? Дзіцём нясці ўжо мог калоду, якой трохсталых не маглі, але хоць сілу меў такую, нікому крыўды не рабіў. Натуру меў ён залатую, як бы ягнём патульны быў, так? Што змяніла, зламала Машэку, якім ён стаў? 4-е пытанне. Пацвердзіце свае словы ўрыўкамі з тэксту. Давайте знойдзем гэты ўрывачак. Насця знайшла? Была прычынаю дзяўчына, Машэйка згінуў праз яе. Машэка зламала каханне да Наталькі, так? Да, так, правільна, цудоўна. 5-е пытанне. Як змяніліся адносіны паэта да свайго героя? Як ён цяпер называе Машэку? Настя? Разбойнікам страшным на ўвесь мір, разбойнікам. Так? Да, так. Ілля таксама і паказвае яго трагедыю. Так, цудоўна. А зараз я вам прачытаю паданне пра Магілёў, пра ўзнікненне Магілёва. Праслухайце яго, калі ласка. Пра заснаванне Магілёва і яго назву існуе шмат цікавых легенд і паданняў. Найбольш пашыраная пра асілка-разбойніка Машэку, які ў далёкай мінуўшчыне гаспадарыў у навакольных дрымучых лясах. Шмат ён бяды чыніў людзям, пакуль не загінуў ад рукі каханай дзяўчыны, ад якой так і не дачакаўся ўзаемнасці. Вялікі курган, насыпаны на магіле разбойніка, людзі назвалі магілаю льва. Потым заснавалі паблізу паселішча і далі яму назву Магілёў. Так, пытанне вам задам. Чым падобныя гэтыя два творы? Настя? І у тым творі йде про Машейку розмова. Так, Янка Купала напісаў сваю паэму на аснове фальклорнага падання, але яго твор атрымаўся больш мастацкім, меладычным, запамінальным, бо аздоблены паэтычнай мовай і прыгожым мастацкім словам, так? Так. Так. А зараз тэст у вас на картачках. Замацуем набытыя веды невялікім тэстам, якія потым мы разам з вами праверым. Некалькі хвіліначак і будем правераць.
Так, на які ви завдання? Так. Угу. Ганну чекаємо. Настя, все? Ганна? Давайте проверим. Ну, первым, что вы выбрали? Г. Настя? Г. У першем Г? Да. А баллада не относится? Настя? Ты не отмечала балладу? Нет. Повидание. В другом что, Настя? Лира эпичная. Ганна, у тебя что? Тоже. Так, плюсик. Твор складається з скольки розділів? У вас. Молодці. В четвертом що означили? А. Так. І в п'ятому? Ну, сомневаемся, ну, Г. Думаю. Так, молодці. Правильно. Виконали без помилок. А зараз скажіть, коли ласка, давайте зробимо рефлексію. На 250 листків, тут початок, а ви їх притягнете. На уроку мені більше все сподобалося. Настя, затим Ганна. Сьогодні мені на уроку більше всього сподобалася поема. Ганна, що тобі більше всього сподобалося? На уроке мне больше всего сподобалось подание про... Ну так, я сподобалося подання про Мігельова, так? Угу. Сьогодні на уроку ми вспомнили Ганна. биографию. Угу. Настя. Тоже биография. На наступному уроку я обов'язково, Настя. Подрихтуюся до уроку і прочитаю «Повідання Могили Льва». І цитатний план складеш? Складу. Сьогодні на уроку я довідалася, Ганна. Довідалась про що ти? Прям впав. Молодчина. Сьогодні на уроку було цікаво, Настя. Цікавим твор Могили Льва. Поэма. Я могу похвалить одноклассницу за Ганна. За працю на уроку. Молодчина. Мені було тяжко, Настя. Мені не було тяжко. Нічого. Так, я змог навчитися, Ганна. Чому ти навчилася, Ганна? Лепі розмовляти. Розмовляти? Так. Свою працю на уроку я, Настя. Задоволена ти своєю працею? Так, я задоволена. Так, молодчина. Молодцы. Домашнее задание. Скласти у шитках по літературі цитатний план до подробязного переказу поеми. Коли будете брать цитаты, то цитаты брать у двух посім.
Сьогодні ви були активними, мені було вельми приємно з вами працювати. Настя добре працювала, шмат читала, отримує сьогодні 8. Ганна так само добре працювала, старалася, отримує 6. Є питання по домашньому заданню? Нема. Нема. Записала. І додому я вам сюди, коли ми тут не поспіли, сюжетну лінію дома складіться, так? І в листках я там листочку. Все, дякую за працю.